До Новага года рыхтуюцца ўсе. Крамы прапануюць новыя калекцыі святочных упрыгожванняў, цырульні, прычоскі і укладкі, а рэстараны – спецыяльнае меню. Нашы корэспандэнты азнаёміліся з прапановамі і магчымасцямі аб'ектаў гандлю і бытавога абслугоўвання. Бадай, першая прыкмета надыходзячага новага года – масавы гандаль ёлачнымі цацкамі. У Гомелі іх можна набыць нават у харчовых крамах. Выбар на любы густ і кошт. Ад пластмасавых па 70 копеек за шар да эксклюзіўных амаль па 8 рублёў. Апошнія, дарэчы, беларускай вытворчасці. Работа ручная, а таму аднолькавых цацак няма. Тэндэнцыя гэтага года таксама продаж ёлачных упрыгожванняў, зробленых па эскізах 50-х-60-х гадоў мінулага стагоддзя. Непасрэдна перад новым годам большасць крам прапануе скидки, але до гэтага часу цацак, якія карыстаюцца павышаным попытам, можа ўжо не застацца. Часто яны набываюцца абмежаванымі партыямі. Выезжаем на выставки в Российскую Федерацию, смотрим, оцениваем ситуацию, смотрим по ценовому сегменту, чтобы нашему покупателю это все было доступно, достойно. Спецыяльныя прапановы до Новага года рыхтуюць установы бытавога обслугоўвання. Цырульні проводяць папярэдні запіс на святочную укладку. Укладкі і прычоскі. Апрача таго, часта тут жа можна атрымаць такія дадатковыя паслугі, як масаж, фітасауна ў кедровай бочцы і манікюр. З улікам прычоскі ў бюджэтным варыянце увесь комплекс будзе каштаваць да 200 рублёў. Дарэчы, што тычыцца прычоскі, то для сапраўдных майстроў абмежаванняў па складанасці не існуе. Мы следим за тенденциями моды. Каждый год мы собираем наших мастеров на все обучающие семинары. И на этих обучающих семинарах мы преподаем именно направление моды на следующий год. На все торжественные мероприятия, то есть различные укладки, прически. То есть это все наши мастера обучаются, все наши мастера следят за тенденциями, потому что без этого, конечно, в современном мире никак. Олег Сюнцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадио, компания «Гомель».